Lebih ikhlas di dalam. Владыка, мы рады вас бачыць на нашай зямлі. Слава Богу, слава Богу. Отец, На імя мітропаліта Філарета прывітанне зрабіць на родную зямлю, і мы вельмі будзем рады бачыць. Потом я Так, обов'язково, конечно. О, подарунок. Могутний Боже, владар сусветаў, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Жытнёвым учынкам нашым пашлі мало. Зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Керуйте. Мои валийские дети там уже пошли на Я там чи Боже, так стало. Разом трошки тут на вулиці. Так. Частку йдіть сюди. Частку сюди. Всем. Леонид Вячеславович, калі ласка, для фото все здесь. Нам так само сказати. А то разговоры один другие, знаешь, и Сюда, чтобы не упасть, вроде как полусвернуть. Вот этого хлопчика он нес своего. Вспомни, Господи Боже наш, с верою и надеей на вечное життя померлых, слугов Твоих. І як добрый, человеколюбный, что выбачаешь провинный лишь неправду, облегчи, не вспоминай, але вибач все їхні свідомі і несвідомі провини. Ратуй їх, Господи, от вечной покуты до пекельного огня, и дай им удельничать и насолодиться Твоим вечным щедротам, призначених любячих Тебе. Нават калі з іх хто правінився, неналежно и неосудно веру у Отца и Сына и Святого Духа Бога, единого в Тройцы, и не вызнавали належно, але не одышли от Тебе, для апошняга свайго духу вызнали Цябе. Ты, як міласэрны і шчодры Госпадзе, супакой са святымі Тваімі тых, што самі учынкам веру ў Цябе. Бо няма чалавека, каб жывучы не зграшыў. Ты толькі адзін без грэху, і праўда Твая вечная. Ты адзіны Бог міласэрдзя, шчодрасцю і чалавекалюбнасці, і Табе славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер увесь час і на векі вякоў. Амінь. Вот три русские, три чужака, а четвертый. А четвертый судили. Это Мир прекрасно помнит таких изменяний по всей нашей земле. Але це те саме там подало, що ти просив. Нет, это другой текст. Это другой текст. Це вже текст, а це подало. Беларуси. Это сейчас изменится, мы возвращаемся к России. Інтернаціонального аеропорту з правого боку був Більника. Так дорога повернулась, і він там поїхав. Что, надпись, да? Добро, сейчас. Минуточку, сейчас сделаю. Поди сюда, поди сюда. Не. Благаслаўлёны Бог, назаўсёды, цяпер і ўвечнасці на векі вякоў. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, тепер і завсюди, і на віки віков. Амінь. Найсвятейшая Троица, змилуйся над нами, Господи, очисти провины наши, Владару, выбачь бесправие наши, святы наведы, оздорови нас, мечи наши, дели имя Твоего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Иисусу и Сыну и Святому Духу, теперь весь час и на веки веков. Аминь. Отче наш, который есть у небесах, хай святится имя Твое, хай придет владарство Твое, хай буде воля Твоя, як на небе, так и на земле. Хлеб наш штоденный дай нам сегодня, и даруй нам долги наши, як и мы даруем должником нашим. И не введи нас у спокусу, а избав нас от нечистого. Твое ж бо володарство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, теперь у весь час и на веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь весь час и на веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Володару нашему Богу, придите, поклонимся пойдем перед Христом, Володаром нашим Богом. Перейдем, поклонимся и пойдем перед Христом, Володаром Богом нашим. Кто живе под ослоны наивысшейшего, то в тень всемогутного супочине. Скажу Господу, и Он, мое притулище и моя твердыня, Бог мой, на Его сподяюся. Бо Он уратует тебя от чести, полявничай от несчастного мору выратуе. Перьем своим охине тебе, я, под ягонами крылами сховаешься, ягоны, правда, щит и заслона. Не сполохаешься жахов ночных, не стрелы, что летит у день, ни мору, что у темры ходит, ни знищения, что пустошить у полудень. Тысячи побач с тобою полягут, І да цябе не падыдзе, ты адно толькі вачыма сваімі паглянеш і заплату нягоднікаў пабачыш, бо Ты, Госпадзе, сховішча маё, Ты выбраў Найвышэйшага за прыпынак свой. Ліха не сустрэне цябе, і пошасць не прыйдзе да палеткі тваёй, бо Ён загадае анёлам сваім дзеля цябе, каб сцераглі цябе на ўсіх сцежках тваіх, на руках сваіх панясуць цябе, каб ты не ўдарыўся. Алілуя, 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 слава Табе, Божа, алілуя, алілуя, слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Спакоі Госпаду памолімся. За спакой з нябёсаў, ратунак душам нашым, Госпаду памолімся. Краінаў добрай памяці супачылых Божых мукаў, Госпаду памолімся. Слугаў Божых, спакой, цішыні, добрае памяці пра іх, Госпаду памолімся. За выбачэнне ім усякае правіны свядомае і несвядомае, Госпаду памолімся. Болю, смутку, стогнаў ды асяліць іх там, дзе куды пранікае святло аблічча Божага, Госпаду памолімся. Гасподзь Бог асяліў душы іхнія ў месцы светлым, месцы дастатку, месцы спакою, дзе няма дзе усе праведнікі супачываюць, Госпаду памолімся. Спакою іх у вечным шчасці Абрахама, Ісака, Якуба, Госпаду памолімся. Ратавацца ад усякага хвора, гневу, небяспекі, нядолі, Госпаду памолімся. Змілуйся і акрынь нас, Божа, ласкаю Тваёю. Выпрасіўшы міласці Божае, Гасподзь. Божа, Духа усяго цялеснага, Ты смерць перамог, і шатана пераадолеў, і жыццё свету Твайму даў. Сам, Госпадзе, супакой душы супачылых тут, палеглых. Светлым цвітучым месцы, месцы дастатку і спакою, дзе няма знямогаў, ні журбы, ні стогнаў, усякую правіну, што зрабілі яны словам, учынкам ці думкай, як добры і чалавекалюбны Бог, выбач ім, бо няма чалавека, які б не правініўся. Ты адзін без грэху, праўда Твая праўдавечная, і слова Тваё ісціна. Бо Ты ўваскрасенне і жыццё, супакой памерлых слугаў Тваіх тут, памер тут пахаваных, Хрысце Божа наш, і мы аддаём славу Табе, беспачатным Твайму Айцом і найсвяцейшым, добрым, жыццятворчым Тваім Духам, цяпер і на ўвесь час, і на векі вечныя. Я загінутая авечка, пакліч мяне, Збаўца, і ратуй мяне. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе, святыя пакутнікі, што прапаведалі Божага Агнца і самі сталіся ахвяраю агнцы, да нестарэючага і вечнага жыцця перайшлі. Шчыра прасіце Яго, каб Ён выбраў ярмо і з вераю пайшоў за мною. Прыйдзіце, пасяліце мяне, і ў прыгожым Божым Тваім аблічча. Але Цябе нарушэнне запаветаў, Ты зноў вярні бедную зямлю, з якой я быў узяты. Учыні мяне дастойным Твайго вобраза і вярні мяне пярэднюю красу. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе, навучы мяне правам Тваім. Супакой Божа слугам Тваім. Ты, бо Ты ўваскрасенне і жыццё, супакой памерлых слугаў Тваіх, Хрысце Божа наш, і мы аддаём славу Табе з беспачатным Тваім Айцом, з найсвяцейшым, добрым, жыццятворчым Тваім Духам, цяпер і ўвесь час і на векі вякоў. Супакой, Збаўца наш, справядлівымі слугаў Тваіх. Бо сваё бяспраўе я ведаю, і мой грэх увесь перада мною. Перад Табою адным я зграшыў, і благое ў вачах Тваіх чыніў. Ты, што Ты справядлівы ў слове сваім і беззаконны ў судзе сваім. Божа, Ты сам я нарадзіўся, уратуй нашага жыцця. Вось Ты жадаеш праўды, не прыставалі, мудрасць аб'яві мне, а чым з ласкі Тваёй пабудуеш сцены Ерузаліму, тады ласкава прымеш ахвяру праўды, усепалення і агністыя аброкі тады пакладуць цялят на ахвярнік Твой. Памерлых слугаў Тваіх. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Цяпер і ўвесь час і на векі вякоў. Амінь. Жыце. Бог у святасці сваёй, Бог выбраны. Упокой, Госпадзе, душы. Нават на спакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, Божа. Спачылых слугаў Божых, тут пахаваных і за выбачэнне. Такая есть. Коля, не ведаю, какой. Маленький. Это Аккумулятор. А чыя гэта камера? Чалавек? А, франтовскую, што падарылі тады ці? Не. У іх скончылася нешта, ці касета, ці святлаванне таксама. Я здымала сюды ў хатыне ўсё, а тут толькі трошкі кончылася. Можа, увесь час памянялася хапае. То не хапае кнопкі, то не хапае святлавання, то яшчэ чаго-небудзь не хапае. Боже, не смею чини ангельский. Духа, цяпер і ўвесь час і на векі вякоў. Слуги праведных совершенно, души раб Твоих благие упокой, сохраняя их во блаженной жизни, яко у Тебе человеколюбче. Покоище Твоим возглавим и вечная І сілу пераадолець усякія перашкоды. І не задарма Гасподзь кажа: калі вы будзеце мець веру з гарчычнае зярно і скажаце гарэ гэтай: «Перайсці туды», яна пяройдзе. І нічога не будзе немагчымага нам. Той, хто не мае веры, не вытрымлівае. І як прыходзіць цяжкі час, заломліваецца і гіне. Паказальны прыклад ёсць у гэтым. Святым Дабравесці гэтым, калі Пётра, выйшаўшы з лодкі, падышоў да Ісуса, але, бачучы вялікі вецер, буру, спалохаўся і пачаў тапіцца. Закрычаў, кажучы: «Госпадзе, ратуй мяне». Пётра спалохаўся, бо не меў дастатковую веру. Усякае змаганне вымагае вялікае ахвяры ад змагароў. Асабліва змаганне за вольнасць і незалежнасць народу, свае краіны, бацькаўшчыны, вымагае нават людское жыццё. Колькі нашых братоў і сёстр, калі пападуцца ў рукі панявольнікаў, пакараныя за свае ўчынкі, і гэта іх не палохала. Бо моцная вера у справядлівасць у кожным чалавеку пераадольвае страх.